гэта вельмі важны урок, што можна трымацца доўга дыктатуры, але не вечна. У Беларусі чарговае мілітарысцкае абвастрэнне. 10 снежня Александр Лукашенко у ходзе сваёй перадвыбарчай кампаніі наведаў горад Барысаў і там перад работнікамі завода выступіў з шэрагам ваяўнічых заяваў на адрас захаду, на адрас НАТО, на адрас суседзяў Беларусі, пагражаў ім і ракетным комплексам «Арэшнік», і ядзернай зброяй, і ўвогуле казаў, што сітуацыя вельмі дрэнная, Беларусь пагражаюць, Беларусь атачаюць, і таму трэба рыхтавацца да нейкіх такіх непрыемных падзеяў. То бок той вобраз міратворца, які Лукашенко старанна будаваў гэтым годам і папярэднімі гадамі, ён неяк на хаду разбураецца і ператвараецца ў зусім іншы вобраз такога ваяўнічага кіраўніка. 12 снежня Лукашенко правёў паседжанне Рады бяспекі. У парадку дня быў вынесена некае такое дзіўнае пытанне пра замысел абароны на наступную пяцігодку. І Лукашенко нібыта гэты замысел зацвердзіў. Ніколі раней такога дакумента і такой тэрміналогіі ў Беларусі не было. І цяпер ён раптам з'явіўся, і гэта ўсё выклікае пэўнае здзіўленне і выклікае уяўленне пра некую штучнасць усёй гэтай кампаніі. У чым прычына такой мілітарысцкай ліхаманкі? На мой погляд, прычын дзве. А беларускія ўлады пачынаюць усведамляць, што беларускае грамадства негатыўна ацэніла тое рашэнне аб размяшчэнні на тэрыторыі Беларусі новага расійскага комплекса «Арэшнік», это ракеты сярэдняй далёкасці, да 5000 кіламетраў, і яны павінны з'явіцца паводле планаў на наступны год. На што варта звярнуць увагу? Аналагічных ракетных комплексаў, аналагічнай зброі на тэрыторыі Еўропы пакуль няма. Ёсць некія цьмяныя планы пра размяшчэнне амерыканскіх ракет у Нямецчыне, але гэта планы, якія пакуль не вельмі дакладныя. То бок тут Беларусь і Расія ідзе на апярэджанне. Гэта першая прычына. Другая прычына. На мой погляд, Лукашенко вельмі моцна ўразілі падзеі ў Сірыі. Як хутка быў зрынуты дыктатарскі рэжым Башара Асада. Лукашенко таксама пра гэта доўга распавядаў у Барысаве. Ён казаў, што ніякі Асад не диктатор. Я прекрасно понимаю, что такое диктатура и что для этого надо. У нас для этого нет ресурсов. В Сирии тем более его не было. Какой он диктатор? Ён вельмі абураўся, што разбураюцца помнікі, якія былі пабудаваны ў гонар бацькі Башара Хафеза Асада. Гэта яго вельмі моцна ўразіла. Увогуле, можам сказаць, што Лукашенко вельмі хваравіта ставіцца да таго, калі дзесьці ў свеце зрынаюць дыктатараў. Лукашенко ў свой час прапанаваў палітычны прытулак югаслаўскаму дыктатару Слабадану Мілошавічу, дыктатару Ірака Саддаму Хусейну, даў такі прытулак зрынутаму кыргызскаму прэзідэнту Курманбеку Бакіеву. Ну і вось цяпер яго гэта моцна ўразіла, ён заўсёды на гэта так рэагуе. Я ўзгадваю, калі былі паказаны кадры, як, скажем так, здзекваліся з Муамарам Кадафі ў Лівіі. Лукашенко пасля гэтага аб'явіў пра стварэнне некай тэрытарыяльнай абароны, кіраўніком абласцей аб'явіў генераламі, надзеў іх вайсковую форму, і праводзіліся вучэнні тэрытарыяльнай абароны. Такім чынам ён зарэагаваў на магчымую пагрозу. Ну і вось цяпер таксама у адказ на зрынанне сірыйскага рэжыму Лукашенко таксама правёў такі цыкл, я б сказаў, мілітарысцкіх узрушэнняў, такая зноў мілітарысцкая ліхаманка. То бок, вось рэакцыя на тое, як у нейкіх краінах зрынаюць дыктатараў, у Беларусі адна – это ўзмацненне сілавога кампанента.
нібыта з дапамогай сілы, з дапамогай вось такіх мілітарысцкіх дзеянняў магчыма як бы умацаваць рэжым і забяспечыць гарантыю ўлады. Ну, гэта такое дзіўнаватае ўяўленне, але іншых метадаў Лукашенко не ведае. Проста Лукашенко прымірае гэтую сітуацыю сірыйскую на сябе. Той жа Башар Асад таксама адмаўляўся ўступіць у любыя перамовы з народам, які паўстаў, адмовіўся ісці на саступкі, адмовіўся праводзіць нейкія рэформы, ну, прытрымаўся 11 гадоў. Ну, але гэта вельмі важны урок, што можна трымацца доўга дыктатуры, але не вечна. І Лукашенко гэта прынимае блізка да сэрца.